перед звучания государственного гимна Республики Беларусь. Добрый дзень усім аматарам беларускага футбола. Вітаю стадыён Арцар, дзе ўсё рыхтуецца да пачатку матча першай лігі паміж мясцовым энергетыкам і футбольным клубам 2. Гэтыя каманды працягваюць сённяшні гульнявы дзень 5-го тура, распачаўся які ў Слоніме, і зараз скажу я вам, што у Гродзенскай вобласці мясцовы Слонім і віцебскі Макслайн гуляюць з лікам 1-3 на карысць гасцей. Ну а зараз энергетык БДУ і БТ-2 рыхтуюцца распачаць у нас другую сустрэчу. Далей у гульнявым дні нас чакаюць матчы Белшына, Торпеда Белаз-2, Бумпрам Волна і зборная да 17 гадоў згуляе супраць Доўбізна. Рыхтуецца ў нас усё да пачатку сённяшняй гульні. Пачнем мы гэтую гульню з прадстаўлення брыгады арбітраў. Працуе у нас сёння віцебская тройка арбітраў у полі. Гэта галоўны Станіслав Ананьеў, яго Дмітрый Галавач і Віктор Абраменкаў. Чацвёрты арбітр Дмітрый Шэўчык прадстаўляе Мінск, інспектор гульні Міхась Лаел Хомель і дэлегат Франц Иосифович Летяга, город Гродно. Вось такія у нас сёння афіцыйныя асобы. Хутенька мы будзем пераходзіць да складаў каманд, але скажам мы з вами, што на розных частках турнірнай табліцы знаходзяцца у нас клубы. БТ-2 зараз месціцца на 4-й пазіцыі, 3 перамогі, 1 параза. Перагулялі Барановичы ў першым туры барысаўчане. Потым у другім саступілі Маладзечна, у трэцім перамаглі Астравец і ў чацвёртым туры былі мацнейшыя за сваіх аднагодкаў з Шахцёра-2. Што тычыцца энергетыка БДУ, на 18-м месцы ў турнірнай табліцы гэта каманда знаходзіцца. Трэба энергетыку выходзіць з мінуса. У першых турах параза Астраўцу 0-1, параза ад Бумпрама таксама 0-1. Потым была нічыя 0-0 з Шахцёрам 2 і сенсацыя апошняга тура перамога энергетыка над Белшынай з лікам 3-2. Вось такая дыспазіцыя. Мінус 5 пунктаў, калі сённяшні матч скончыцца ў нічыю, будзе у энергетыка. 10 пунктаў, калі гэты матч скончыцца ў нічыю, будзе у БТ-2. І калі сачыць за табліцай, то БТ-2 на сённяшні дзень выйдзе месца ў турнірнай табліцы. Будзе працягваць узначальваць віртуальную табліцу дублёраў. Хаця там падцягнулася і Дынама-2, якое перамагло Астравец у гэтым туры. Але за гэтымі ўсімі падзеямі мы будзем сачыць ужо пасля матча. Распачнем мы з вами пра склады каманд, якія сёння з'явіліся на полі. Пачнем з гаспадароў. Энергетык БДУ, цішоткі блакітныя, і наступны стартавы склад абраў сёння галоўны трэнер Аляксей Меркулаў. Голкипер номер 13. Опасная атака, удар по воротах, и БТ-2 открывае лік. Гэта Захар Гіцеляў, галоўная
Атакуючая адзінка БТ-2 сёння таксама сябе праявіла ўжо на другой хвіліне матчу. Адкрывае лік менавіта 22 нумар. Бачым такі невялічкі правал у абароне энергетыка БДУ. Айца Гіцелеў. Перадача і небяспечны выхад Гіцелева і перагуляў тот Селяцова, пра якога мы паспелі сказаць. Галкіпер энергетыка БДУ таксама яго капітан Дзяніс Селяцоў, нумар 13 у полі. 4-й Ілля Казакоў, 7-й Амірбек Бакаеў, 10-й Магамеддин Рабаданаў, 12-й Евген Война, 14-й Мікіта Бубчанок, 18-й Дмітрий Дуброў, 19-й Ягор Лукашенко, 23-й Артём Гладько, 24-й Арсеній Вайнер і 28-й нумар Ягор Кананчук. Галоўны трэнер Алексей Меркулаў. І мы з вами звяртаемся да складу БТ-2. Галкіпер гэтай каманды сёння Даніл Марціновіч, 99-й нумар на яго цішоцы. І вось зараз і Марціновіч мог уступіць у гульню. У полі Даніла Вергейчык, 4-й, Арсеній Блоцкі, 6-й, Вадзім Кісялёў, 7-й, Ілля Баранаў, капітан каманды, нумар 8. Ягор Чуеўскі, нумар 10, Мікіта Нескаромны, нумар 12, Андрей Шкондзін, нумар 15, Роман Пілецкі, нумар 19, 21 нумар на цішоцы Владзіслава Арлоўскага і нумар 22 Захар Гіцелеў, які, дарэчы, адзначыўся ў нас ужо забітым голам. Будзем глядзець за тым, як энергетык адрэагуе на такі пачатак матча. Безумоўна, не гэтага чакалі студэнты ад сённяшняй гульні, але БТ-2 выходзіць у нас наперад ужо на другой хвіліне матча, і ім цікавей будзе сачыць за супрацьстаяннем гэтых маладых каманд. Энергетык БДУ, нягледзячы на тое, што страціў вялікую колькасць футбалістаў, якімі вылятаў з вышэйшага дывізіёна, але захаваў канцэпцыю выхавання маладых футбалістаў. І вось у нас з вами сёння два сапраўды маладых склады на футбольным полі знаходзяцца, і таму гульня у нас будзе непрадказальная. БТ-2 ўжо выйшла наперад у гэтым матчы, і мы з вами будзем назіраць за тым, будзе адбывацца ў сёння. Рэчы, парушэнне правілаў фіксуе Станіслав Ананьеў. Ляжыць на газоне хтось з футбалістаў энергетыка БДУ, Амірбек Бакаеў. Там атрымаў па нагах, і зараз будзе менавіта мінскі калектыў выконваць штрафны удар. Дарэчы, знаходзіцца сёння на трыбунах і Павел Пятрович Раднёнак, які у апошнім сезоне працаваў з энергетыкам. Мог ён узначаліць у міжсезоння Астравец, але бакі ў апошні момант не дамовіліся пра усе дэталі кантракту, таму Павел Раднёнак пакуль што знаходзіцца ў творчым адпачынку і сочыць за гульнямі сваёй па сутнасці роднай каманды. Рыхтуецца энергетык выканаць стандартнае становішча. Ідзе удар са штрафнога, вельмі і вельмі небяспечна, але ўсё ж таки ідзе мяч вышэй за браму. Бачым мы зараз на трыбунах стадыёна Рцар БДУ і Андрэя Анатольевича Капскага. Прысутнічае ён на гульні дублючага складу. І, дарэчы, што цікава, наконт БТ-2, напрыклад, той жа Вадзім Кісялёў учора яшчэ выходзіў на Барысаў-арэне на футбольнае поле, гуляў ён з Іслачу, ну а зараз выйшаў ён у стартавым складзе другой каманды барысаўчан. Ёсць пэўная група футбалістаў, якая вось так вандруе паміж дублем і асновай. Той же Матвей Міхайрын у мінскім Дынама, вялікая колькасць футбалістаў у Шахцёры 2. І вось Амірбек Бакаеў мае момант, падача! Ну і трэба было замыкаць зараз Арсенію Вайнеру гэты эпізод, але не дацягнуўся. Таксама тут жа на трыбунах і Ігор Крывушенко назірае за маладымі барысаўскімі футбалістамі. І таму можам мы, што прысутнасць высокіх гасцей у нас на трыбунах маецца. Здаецца,
што супкою гульню ўсё ж такі энергетык пасля такога вось халоднага душу на першых хвілінах. І зараз вось Амірбек Бакаев з мячом сустракаецца на палове поля супернікаў. Бакаев на дрыблінгу прыбірае некалькіх апанентаў, захоўвае мяч для сваёй каманды. Зноў жа Бакаев, падача ў штрафную, але надзейна дзейнічае Даніла Вергейчык. Адзін з тых футбалістаў, якія часцей за ўсіх гуляюць за БТ-2 ў гэтым сезоне. Ўсё ж такі адбываецца пэўная ратацыя. Там і таго ж Мацвея Свідзінскага перыядычна спускаюць у дубль. Але вось Даніла Вергейчык з'яўляецца адным з футбалістаў, які увесь час праводзіць у дублючым складзе. Парушэнне правілаў у нас тут даволі жорстка згуляў Арсеній Блоцкі. Выпікнуў суперніка па-за межы поля. Ляжыць зараз на газоне, нават не ляжыць, сядзіць на газоне Мікіта Бабчанок там па-за межамі нашага футбольнага поля. І пашчасціла Бабчанку, што тут на стадыёне РЦАР БДУ не асфальт, не нейкая там бегавая сцяжынка, а таксама газон па-за межамі поля. Рыхтуецца ў нас штрафны, бо магло ўсё скончыцца і пашкоджаннем. Падача ў штрафную на далёкую стойку, скідка. На падборы гуляюць студэнты, але БТ-2 там уступае ў барацьбу. Перахоп ад энергетыка БДУ, падача ў штрафную. Не атрымліваецца з першай спробы прабіць. Лукашенко з мячом. Працягвае энергетык валодаць ініцыятывай зараз у гэтай атацы. Казакоў прастрэл, і вуглавы зарабляе 4-й нумар энергетыка БДУ. І гэта сапраўды небяспечны стандарт для маладых каманд, бо ў апошнім сезоне, напрыклад, былы галоўны трэнер петрыкаўскага Шахцёра Сергей Лушчан казаў пра тое, што для яго каманды вуглавыя былі нібы пенальці. Паглядзім, як энергетык гэтым стандартам скарыстаецца. Ёсць там высокія футбалісты, ёсць тыя, хто могуць згуляць і на падборы. Падача на бліжэйшую стойку, адбіваецца БТ-2, і яшчэ адзін стандарт, цяпер ужо аут. Зноў жа на карысць студэнт. Мы будзем сачыць за гэтым стандартным становішчам. Ілля Казакоў будзе яго выконваць. Дарэчы, цікавая статыстыка наконт гульні каманд у гэтым чэмпіянаце. БТ-2 5 матчаў прапускае, больш чым 2,5 галы залятае у вароты каманды і супернікаў у матчах БТ-2. У энергетыка БДУ статыстыка супрацьлеглая. Вось яшчэ адзін момант, цяпер ствараюць яго ўжо студэнты. У 5 з 7 апошніх гульняў энергетыка БДУ менш за 3 галы было забіта. Але вось у матчах БТ-2 абедзве каманды забівалі 5 разоў з 5 апошніх. Сочым далей за гэтым супрацьстаяннем. Сапраўды цікавы у нас матч. І 144 чалавекі на нашай трансляцыі на YouTube-канале Беларускай Федэрацыі футбола сочаць наш з вами матч. Усё ж такі, здаецца, нават больш, чым сёння прыйшло на стадыён РЦАР БДУ. І нягледзячы на яскравы футбол, які дэманструе энергетык, усё ж такі такая вось непрыемная традыцыя, што не славіцца каманда наведвальнасцю. Глядзім зараз за атакай БТ-2, якую будзе каманда пачынаць. А пасля стандарта перахоп ад энергетыка. Добрая перадача. Амірбек Бакаев. Бакаев паскараецца. Ёсць магчымасць аддаць прастрэльную перадачу, але перарывае гэты момант 10-й нумар барысаўскай каманды Ягор Чуеўскі. І мы будзем глядзець за яшчэ адным вуглавым. З першай спробы у студэнтаў нічога не атрымалася. Ну, а з другой глядзець.
Гучыць свісток Станіслава Ананева, нешта ён там тлумачыць футбалістам у штрафной, што нельга пераводзіць футбол у падабенства вольнай барацьбы. Ну, а мы будзем назіраць за стандартам. Падача зноў жа на бліжэйшую стойку, зноў жа барысаўскія абаронцы надзейна гуляюць, паляцеў мяч туды па-за межы стадыёна, кудысьці бліжэй да ручая мышкі, да аўтадрому ДАІ. І у нас з вами рыхтуецца ўжо трэці кутавы, трэці вуглавы. Будзем мы выкарыстоўваць магчымыя слоўнікавыя формы. Падача ў штрафную, спроба сухі ліст зараз закруціць ад футбаліста Энергетыка. Гэта быў у нас Мікіта Бабчанок, але надзейна гуляе галкіпер барысаўскай каманды. Кантралюе сітуацыю Даніла Марціновіч. Яшчэ адна падача на далёкую стойку. Ёсць удар, але гэта па-за межамі створу. Гэта ўсё не нясе ніякай небяспекі. Ну, самым небяспечным стандартам з гэтых трох быў другі, калі Мікіта Бабчанок спрабаваў закруціць мяч у бліжэйшы кут варот да сябе, але Даніновіч апынуўся у патрэбны час і здолеў сваю каманду. Селядцоў аддае перадачу на бліжэйшага абаронцу. Яўген Война з мячом сустракаецца. Адзін з найбольш вопытных футбалістаў у складзе Энергетыка, 12 нумар 2000 года нараджэння. Гэты футбаліст Амірбек Бак не карыстаецца эпізодам. І сезон Яўген Война у складзе маладзечна. Ну, а зараз будзе дапамагаць студэнтам выходзіць з таго становішча, у якім каманда апынулася пасля зняцця пунктаў, пасля вылету з вышэйшага дывізіёна. На 2 сезоны расцягнуліся санкцыі Беларускай федэрацыі футбола за справу пра стымуляванне з боку салігорскага Шахцёра, але гэта справа мінулых гадоў. Ужо не будзем варушыць гэтае самае мінулае, будзем сачыць у будучыню, дзе пакуль што БАТЭ-2 перамагае. Энергетык з лікам 1-0. Захар Гіцелеў ужо на другой хвіліне вывеў сваю каманду наперад. Брасаўчане зараз выходзяць у сваю атаку. Не вельмі надзейна дзейнічае 21 нумар каманды Владзіслаў Арлоўскі, але Энергетык таксама гэтай страты суперніка не карыстаецца, не пераводзіць мяч у свой наступ. І цяпер ужо Даніл Марціновіч аддае перадачу на бліжэйшага абаронцу. Разгортваецца атака левым флангом. Кісялёў падключаецца да гэтай атакі. Дарэчы, як мы ўжо зазначалі, хлопец, які яшчэ учора выходзіў у асноўным складзе барысаўскага БАТЭ, пасля матча даваў ён каментар парталу Белфутбол, там вы яго можаце чытаць. І будзем глядзець за тым, як сябе сёння Кісялёў праявіць у складзе дубля. Удар па варотах, але Энергетык БДУ зараз здолеў адбіцца. Дзяніс Селядцоў мяч у рукі забраў, і мы будзем назіраць за яшчэ адной атакай студэнтаў. Яўген Война адгуляўся з партнёрам, атрымаў зноў жа мяч. Пайшла перадача ў цэнтр, дзе знаходзіцца Мікіта Бабчанок. Бабчанок далей у фланг. Хуткая перадача на Ягора Лукашенко, але не атрымліваецца там у яго сустрэцца з мячом. Вельмі якасна адпрацоўваюць зараз абаронцы барысаўскай каманды. Зноў жа вымушаны Энергетык пра сваю лінію абароны дзейнічаць. Зноў жа Война актыўна ўключаецца у будаўніцтва атак. 12 нумар, але цяпер можа быць небяспечна. Ёсць прарыў, але Дзяніс Селядцоў, дзякуючы падстрахоўцы ад Яўгена Войны, выходзіць з варот, забірае мяч у рукі. Зноў жа Война атрымаў ён перадачу ад Ягора Кананчука. Моцны закід ад 12 нумара, але гэта закід па-за межы поля. Гэта
Передача на удар от ворот от Данила Мартиновича. И мы будем назирать за атакой. БТ-2, вось зараз энергетык сапраўды на роўным месцы прывозіць сабе стандарт вуглавы каля ворот студэнтаў. І будем мы назіраць за тым, як БТ-2 скарыстаецца сваёй магчымасцю. Энергетык падаў ужо некалькі стандартаў з вугла поля, але пакуль што перавесці колькасць у якасць не атрымліваецца у студэнтаў. Паглядзім, што атрымаецца у барысаўчан. Баранов каля мяча. Паслізнуўся, не вельмі ўдала падаў туды па-за межы поля, але ўсё бывае ў футболе. І цяпер ужо Дзяніс Селядцоў. Будзе уводзіць мяч ад сваіх варот. Будзем глядзець за тым, як выканае гэты стандарт галкіпер энергетыка. Найбольш вопытны з брыгады галкіпераў. Сядзіць у яго на лаўцы сёння пад ім Константин Вератынскі. Малады галкіпер, які атрымаў свой шанец у апошнім сезоне вышэйшай лігі, прычым сваім шансам скарыстаўся. Але пакуль што больш Селядцову давярае трэнерскі штаб Алексея Меркулова, як больш вопытнаму галкіперу. Усё ж такі першая ліга гэта даволі складаны чэмпіянат, нават з тым, што дадаліся у гэты чэмпіянат дублі і зборнай да 17 гадоў, але бачым мы, што то тыя не губляюцца у дарослым футболе, нягледзячы на тое, што бываюць там і разгромныя вынікі, але вось той жа БТ-2 зараз у віртуальнай табліцы знаходзіцца на 3-м месцы, як мінімум. Калі сёння пераможа, нават абыдзе ліду, выйдзе на другую пазіцыю. За маладзечна будзе знаходзіцца дубль БТ. Таксама дубль Дынама учора проста разнёс Астравец з лікам 3-0. Ну і бачым мы, што гэтыя самыя маладыя хлопцы у нас не губляюцца, дэманструюць. І будзем мы цяпер сачыць за стандарт каля ворот энергетыка БДУ. Раз каротку пачынае Дзяніс Селядцоў. Памыляецца абаронца энергетыка. Момант, удар па воротах. Гэта 2-0. Шаноўнае гаспадарства, 2-0 для барысаўскага БТ-2. Вось так вось. Здавалася, энергетык гульню супакоіў. Энергетык шукаў варыянты для таго, каб зраўняць лік. Ну а Захар Гіцелев у нас афармляе дубль з памылкі суперніка. І гэта сапраўды складанае становішча для студэнтаў. 0-2 да 20-й хвіліны. Ягор Кананчук там памыліўся. І, ведаеце, нешта гэта нагадала памылку Владзіслава Калініна у матчы Дынама Мінск-Віць апошняга тура. Вышэй сама загуляўся абаронца, страціў мяч, і супернік выйшаў на адзін з галкіперам. Так, Карен Варданян Гіцелев рэалізаваў, і цяпер энергетык будзе спрабаваць адгуляцца з 0-2. Усё у нашай другой лізе магчыма. У нашай першай лізе, нават у нашай другой лізе, ва ўсіх дывізіёнах магчыма адгуляцца з 0-2. Дарэчы, кажуць, што у другой лізе знайшлі ўсё ж такі федэрацыя і Міністэрства спорта кампраміс. Не бачыць тут, дарэчы, парушэння правілаў Станіслав Ананьеў. Война. Мяч у штрафной збівае на Войну, і з ножа не бачыць Станіслав Ананьеў падстаў для прызначэння пенальці. Якія два моманты зараз былі у штрафной
БТ-2 вельмі так небяспечна на мяжы фола гулялі абаронцы барысаўчан, але двойчы гэтую мяжу яны ўсё ж таки вытрымалі. Ляжыць мяч у штрафной Даніла Марціновіча, будзе галкіпер яго уводзіць ад сваіх варот. Усё ж таки не прызначаны ў нас пенальці ні за першы, ні за другі кантакт. Было б цікава, канешне, калі б асвятляўся наш чэмпіянат як тая ж англійская прэм'ер-ліга, 30 камер, квадракоптер, каб эпізод пабачыць з усіх ракурсаў, з усіх кропак, магчыма, нават калі была б і сістэма VAR пабачыць, і магчымую спрэчку арбітраў за гэты эпізод, але калі няма сістэмы VAR, галоўнае слова застаецца за арбітрам матча, і зараз Станіслав Ананьеў пенальці не прызначае. Але сёння вельмі у нас сур'ёзны склад інспектарска-дэлегатыўны, скажем так. І Міхай Слаеўскі вельмі такі сур'ёзны чалавек у судзейскім корпусе. Ну і Франц Лецяга, канешне, былы сам вядомы арбітр, узначальваў ён і дэпартамент судзейства інспектавання Беларускай федэрацыі футбола. Ну і вось Франц Ёсіфович таксама можа сваё аўтарытэтнае меркаванне выказаць наконт гэтага эпізода, наконт нават гэтых двух эпізодаў, але мы з вами будзем глядзець далей за гэтым матчам, пакуль у нас у каментарах спрачаюцца за беларускасць каментатараў нашага чэмпіянату, каментатараў нашага тэлебачання і YouTube-каналу, але, шаноўнае гаспадарства, выкажу свой такі вось цікавы погляд на сітуацыю, што лепшага каментатара па сутнасці не існуе. Гэта такі вось суб'ектыўны момант. Камусьці падабаюся вось я, Іван Міцкевіч, камусьці падабаецца там Павел Баранаў, камусьці падабаецца Даніл Дыдко, камусьці калісьці падабаўся Владзімир Навіцкі, але гэта ўсё пытанне густу, а як кажуць, на густ і колер таварышаў няма, шаноўнае гаспадарства. Вось так вось. Таму любіце футбол, глядзіце футбол, нягледзячы на то, хто каментуе, падабаецца ён вам ці не. Усё ж такі мы збіраемся за тым, каб атрымаць асалоду ад гульні, а каментатар гэта такі вось правадыр, гэта такі вось, скажем так, Вергілій для Данте Аліг'еры па сусвеце футбольным, і вы проста за гэтым правадыром ідзяце. Таму так, мы з вами працягваем сачыць за матчам. Невялічка у нас тут такая літаратурная старонка адбылася. І будзем мы глядзець за працягам атакі энергетыка БДУ. Але пакуль што, ведаеце, вяртаючыся да літаратуры, нагадвае мне шлях энергетыка, такі вось паход героя Франца Кафкі у кнізе «Замак» да маёнтка вядомага феадала. Вось ён ішоў усю кнігу, але не дайшоў усё ж такі да сканчэння свайго маршрута. І мы з вами сочым цяпер ужо за атакай БТ-2. Падача ў штрафную. Не карыстаецца зараз момантам барысаўская каманда. І мы глядзім ужо за атакай энергетыка. Зноў жа не фіксуе парушэнне правілаў Станіслав Ананьеў, нягледзячы на пратэсты трыбун. Амірбек Бакаев страчвае мяч, заброс наперад, туды, да, Вадзіма Кісялёва, але Кісялёў надзейна прыкрыты Ягорам Кананчуком, які памыліўся ў эпізодзе з другім голам, але за сваю памылку выпраўляецца. Кананчук. Закід наперад ад Ягора. Сустракаецца там яго цёзка Лукашенко. Перадача ніжэй.
Закид у штрафную, і як зараз Даніла Марцінович просто змахнуў гэты мяч. І будзе яшчэ адзін стандарт. Падача на бліжэйшую стойку зноў жа. Барысаўчане добра гуляюць на падборы. Ёсць шанец разгарнуць контратаку, але не здолеў працаваць мяч. Уладзіслаў Арлоўскі трапіў ён яму на нагу, але адскочыў не так, як чакаў гэтага 21 нумар барысаўскай каманды. Галявую перадачу ён сёння аддаў на першы гол. Захара Гіцалева. Пакуль што фіксуе у нас Станіслав Ананьеў. Гэтае парушэнне. Стандарт для энергетыка. Каля штрафной у нас Амірбек Бакаев, каля мяча Магамед-Эдзін Рабаданаў. Рыхтуецца 10-й нумар энергетыка выканаць падачу. Мякка мяч ідзе ў штрафную. Як зараз не залятае ў вароты. Было вельмі блізка. Зноў жа гучыць свісток рэферы. Ну, а Даніла Марцінович у нас гульню супакоіў, мяч у рукі забраў і зараз рыхтуецца яго увесці. У гэтую самую гульню ідзе перадача на край поля. Якая камбінацыя зараз ад БТ-2. Яшчэ адно парушэнне правілаў і там Арсеній Блоцкі каля эпізода і разам з ім Магамед-Эдзін Рабаданаў. Ну, а пачынаў гэтую камбінацыю барысаўчан Андрэй Шкондзін. Казалі мне пры падрыхтоўцы да рэпартажу, што добра сябе праяўляе гэты хлопец і ў міні-футболе. Ну, у прынцыпе, вось так пры гульні на абмежаванай прасторы мы з вамі бачылі яго якасці. Добра мяч прыняў, аддаў на партнёра адразу. І цяпер ужо Ілля Казакоў закідвае мяч наперад, але не чапляецца за яго Арсеній Вайнер. Даніл Марцінович зноў жа мяч у рукі забраў, пачаў атаку сваёй каманды. Ляціць мяч на палову поля энергетыка БДУ. Роман Пілецкі там сустракаецца з гэтым самым мячом. Таксама яшчэ адзін футбаліст, які у нас з вамі вандруе паміж асноўным складам і дублем. Тут жа у гэтым спісе і Мікіта Нескаромны, той жа Ягор Осіпаў і той жа Даніла Жульпа. Ну і, у прынцыпе, многіх футбалістаў барысаўскага БАТЭ мы можам успамінаць у кантэксце вандровак паміж асновай і дублем. Такі лёс у маладых футбалістаў гуляць і там, і там. Ну, а добра гэта ці дрэнна, мы паглядзім на дыстанцыі. У прынцыпе, маладыя хлопцы у нас прызвычваюцца да сапраўды еўрапейскага графіку. Многа у нас у свае часы у кваліфікацыі еўракубкаў трэнеры казалі, што складана гуляць 2-3 матчы за тыдзень, але ж вось менавіта з маладых у нас пачынаецца такое вось прыстасаванне да еўрапейскіх графікаў. Гуляюць яны і за аснову, і за дубль, паспяваюць і туды, таму 2 матчы за тыдзень у іх і атрымліваецца. Такі вось сапраўды еўрапейскі каляндар. Там, калі яшчэ ёсць і кубак, і можа і 3 матчы атрымліваюцца ў кагосьці, але гэта ўсё толькі для развіцця. Зноў жа Марцінович забірае мяч у рукі. Пачынае атаку сваёй каманды галкіпер барысаўскага БАТЭ-2. Ёсць добры працяг, ёсць разгортванне атакі. Добрая перадача і у становішчы па-за гульнёй знаходзіцца Вадзім Кісялёў. Ну, а вялікая група футбалістаў энергетыка БДУ пайшла ў зону размінкі. 32-я хвіліна. Але ведаючы нораў калектыву Анатолія Юрэвіча, калектыву Аляксея Меркулова, мы можам з вамі чакаць і замену першым тайме. Таму хуценька прабяжымся па лаўках запасных каманд. Пачнем
са студэнтаў Константин Веретынскі, запасны галкіпер, першы нумар на яго цішоцы, Степан Гоманаў 5, Іван Сёмін 8, Даніла Чуль 9, Даніла Гаўрыльчук 16, Артур Старавойтаў нумар 17, Магомед Тагаев нумар 20, Сергей Волков 21, Матвей Борисевич 26 и Микита Солонович нумар 27. У БТ-2 галкіпер Павел Катков нумар 30, Артемий Синкевич 3, Глеб Протасеня 5, Владислав Головаченко нумар 9, Илья Брылуненко нумар 11, Захар Шевчик нумар 13, Максим Телеш нумар 14, Максим Мардас нумар 16, Олесь Сахончик 17 и Платон Колосовский нумар 18. У прынцыпе, цікава, дарэчы, сітуацыя у Алеся Сахончыка. Хлопец ужо ў апошнім сезоне паспеў дэбютаваць за асноўны склад БТ. Выходзіў ён на кубкавы матч з Астраўцом, так яскрава сябе праявіў у апошнім сезоне ў першынстве дублёраў, але пакуль што з'яўляецца джокерам барысаўскай каманды. Выходзіць ён на стомленых супернікаў на другі тайм. Ну і, у прынцыпе, добры ў гэтага футбаліста дрыблінг. Такая нават па колеры валасоў і па футбольных думках светлая галава у Алеся Сахончыка. Таму можам мы яго і сёння чакаць на футбольным полі. Але ўсё гэта падзеі для барысаўчан другога тайма. Пакуль што ў нас спроба выхаду ў атаку студэнтаў. Не атрымліваецца яна, но у нас гістарычная падзея, 200 чалавек на трансляцыі. Таму, шаноўнае спадарства, вітаем усіх, хто далучыўся па ходзе гульні. Віншуем нас з вами з юбілеем. І працягваем сачыць за футболам. Закід на Арлоўскага. Там Яўген Война супраць апанента дзейніча. Арлоўскі пяткай скідае ў бок Арсенія Блоцкага. Не атрымліваецца. Спондзін. Баранаў. Добра, кантралюе мяч зараз БТ, зноў жа Арлоўскі. І як зараз пяткай гуляе Ілля Баранаў. Арлоўскі, перадача на мяч у штрафной, там Захар Гіцеляў. Ён таксама на дрыблінгу можа нешта прадэманстраваць і удар ад варот. Усё ж такі трапляе мяч у Гіцелева. Перад тым, як сысці па-за межы поля, і рыхтуецца Денис Селяцоў гэты стандарт выканаць. Война атрымаў перадачу. Адкрываецца там Ілля Казакова, але далей гульня на Ягора Кананчука. Кананчук не вельмі бяспечна гуляе на галкіпера, а той далей у фланг дзейнічае. Сустракаецца там з мячом Артем Гладько. Адгуляўся наперад. Ягор Лукашенко. Закід. Бакае удар па воротах і Даніл Марцінович. Забірае мяч у рукі, надзейна гуляе галкіпер. І, у прынцыпе, ведаеце, шаноўнае спадарства, нават тым, што скончыў кар'еру нечакана для ўсіх Вячаслав Дзергачоў, але ў барысаўскім БТ такая вось цікавая група галкіпераў. Ёсць і Арсеній Скопец, які сябе вельмі добра праяўляе ў асноўным складзе. Ёсць і Владзіслав Ігнацьеў, і тут вось Даніл Марцінович. І для Ігора Крывушэнкі, для яго трэнерскага штаба гэта добры галаўны боль, калі ёсць 3-4 галкіперы, якія могуць скласці адзін адному канкурэнцыю. Гэта толькі свята для трэнерскага штаба, калі яшчэ 10 разоў трэба падумаць, каго паставіць у тым ці іншым матчы. БТ-2 у сваёй атацы пасля аута збіваюць футбаліста Энергетык БДУ. Яўген Война знаходзіцца на газоне, там жа і хтосьці з барысаўчан, і патрэбная дапамога медыкаў. Пабег у нас барысаўскі медштаб, ну а медштаб Энергетыка таксама з'яўляецца на полі, хаця Яўген Война ўжо узняўся на ногі. І вось Олег Жалніровіч сыходзіць па-за межы поля. Доктар Энергетык БДУ. Не патрэбна яго дапамога, но студэнты, як і барысаўчане, маюць час на тое, каб
папіць вады, пакуль доктар барысаўскай каманды Сергей Питомец працуе над сваім падначаленым. Не бачу я здалёк, хто ж гэта з барысаўскіх футбалістаў знаходзіцца на газоне пакуль. Ёсць у энергетыка БДУ ў першую чаргу такі вось невялічкі тайм-аут. Не толькі каб папіць вады, але і каб паслухаць. Трэнерскі штаб, каб дазнацца пра нейкія тактычныя змены. І вось ведаеце, у футболе, калі няма тайм-аутаў, як у тым жа хакеі, як у тым жа баскетболе, каб трэнерскім штабам проста супакоіць гульню, у футболе ёсць такія вось рэчы, як паўзы на аказанне меддапамогі. А на газоне ляжаў у нас Андрэй Шкондзін, атрымаў ён па галаве і зараз атрымлівае дапамогу ад свайго доктара. Пытаюцца ў нас пра Алексея Майорова, маладога ці 11 ці 12гадовага хлопчыка, які падае велізарныя надзеі ў футболе. І вось нядаўна на іспанскім партале Марка з'яўлялася заметка пра гэтага футбаліста, але пасля атака энергетыка БДУ. Ёсць магчымасць падаць мяч у штрафную, але ідзе перадача на Кананчука. Кананчук прабівае па варотах здалёк, прабівае не вельмі надзейна, вышэй за браму. Ну а мы вернемся да Алексея Майорова. Выходзіла заметка на іспанскім сайце Марка, і там кажуць, што цікавіцца ім Рэал і Барселона, і нягледзячы на тое, што хлопец зараз жыве і трэніруецца ў адным з каталонскіх гарадоў, у адным з каталонскіх клубаў, але ўсё ж такі свой выбар ён робіць, як і сям'я, у бок менавіта мадрыдскага клуба. Але ж еўрапейскія законы забараняюць настолькі рана падпісваць кантракты з маладымі хлопцамі. Магчыма, Алексей Майоров ўжо хутка далучыцца да акадэміі мадрыдскага Рэала, да моладзевых і дзіцячых яе каманд. І вось бачыў, дарэчы, у соцсетках цікавы каментар, што калісьці ў Рэале быў расіянін. Узгадваем мы, канешне, Дзяніса Чэрышава. Зараз ёсць украінец, канешне ж, Андрэй Лунін, пра яго гаворка, і пра яго ўзгадваюць каментатары, але нельга не ўзгадаць такога вось фантастычнага галкіпера і з фантастычным сапраўды прарывам у гэтым сезоне. Ну а потым будзе беларус Алексей Майоров. Сапраўды вось такая постсавецкая дынастыя у Рэале. Ёсць магчымасць у энергетыка адзін мяч адквітаць, але не карыстаецца гэтай самай магчымасцю калектыў Алексея Меркулова. Война казакоў усё больш актыўна прыціскае напрыканцы першага тайма энергетык супернікаў да варот. Казакоў, як зараз Арсеній Блоцкі спыняе апанента, проста шлагбаум выстаўляе перад ім, і жоўтая картка. Ну, а ведаеце, калі б Блоцкі адзін і быў супернікам каля варот, гэта была б чырвоная. Рональд Рауха не дасць падманіць. Рыхтуецца ў нас стандарт. Будзем глядзець, як энергетык гэтым момантам скарыстаецца. І у нас каля мяча Магамед-Эдзін Рабаданаў. Такі вось штатны выканаўца стандартаў. Таксама разам з ім і Мікіта Бабчанок. Амірбек Бакаев у штрафной. Трымаюць яго адразу некалькі футбалістаў. Бабчанок бяжыць у штрафную. Рабаданаў падае. Барысаўчане адбіваюцца. Падбор за студэнтамі, якія зарабляюць аут. Лукашенко гуляе на Рабаданова. Рабаданов мяч страчвае, вяртае яго хутка сваёй камандзе. І, в прынцыпе, адзначаем мы актыўнасць Магамед-Эдзіна. І назіраем за тым, як
У барацьбе БТ-2 спрабуе перайсці ў сваю атаку. Парушэнне правілаў, і будзе ў нас, хутчэй за ўсё, абмен жоўтымі карткамі. Так, дэманструецца і футбалістаў студэнтаў. Ягор Кананчук яе зарабляе. І гэта штрафны ўжо для барысаўскага БТ. Дарэчы, пра Ягора Лукашенка можна ўзгадаць у кантэксце яго бацькі Фёдора Лукашэнкі, былога нашага славутага футбаліста. Добрую кар'еру ён пабудаваў у 90-е гады, пагуляў і за маладзечна на пачатку беларускай незалежнасці, потым быў 41 матч за Дынамо 93, але далей мы паразмаўляем. Пасля гэтага стандарта Амірбек Бакаев перарывае падачу, потым 92 матчы за Мазырскую Славію, 70 матчаў за Гомель, па сезоне за Дарыду і Брэсцкае Дынамо, 100 матчаў за Верас, і сканчваў Фёдор Лукашенко кар'еру у футбольным клубе «Сквіч». Один матч правёў за зборную Беларусі. Двойчы станавіўся гэты футбаліст чэмпіёнам нашай краіны. У 2000 годзе ён стаў чэмпіёнам са Славіяй, у 2003 узяў золата за Гомелем. Таксама ёсць яго срэбра 99-го года, Кубкі Беларусі 99-2000, 2001-2002, і ў 2003 годзе Фёдор Лукашенко ўваходзіў у спіс 22 найлепшых футбалістаў чэмпіянату Беларусі. Ну а цяпер першыя крокі ў дарослым футболе робіць яго сын Ягор Фёдорович. Навучаўся ён у акадэміі мінскага Дынама. У гэтым міжсезонне знаходзіўся на праглядзе ў Астраўцы. Прагляд не прайшоў, але далучыўся да Энергетыкі БДУ. Сапраўды лепшага месца, дзе можна развівацца маладому футбалісту, што падкрэсліваюць у кожным інтэрв'ю трэнерскі штаб студэнтаў. Но пытаюцца, чаму мы узгадывалі момант пра Арауха, а узгадывалі мы яго таму, што калі б знаходзіўся Блоцкі разам з апанентам каля варот, калі б нікога не было з партнёраў паблізу, то гэта быў б фол апошняй надзеі. Гэта было проста параўнанне. Сорок 45-я хвіліна у нас з вами на табло. Энергетик БДУ на палове поля супернікаў. Кананчук. Добрая перадача на Лукашенко. Валодае Ягор мячом. І вымушаны гуляць ніжэй. Но яго партнёр мяч страчвае. Пераход у атаку БТ-2. Вось гэтыя контрвыпады ад каманды Івана Мігаля сапраўды могуць застаць урасплох Энергетик БДУ. І удар ад ворот. Рыхтуецца Дзяніс Селяцоў на апошніх секундах асноўнага часу першага тайма. Увесці мяч у гульню. Хвілінку у нас галоўны арбітр Станіслав Ананьеў дадае. Пайшоў закід на Казакова. Казаков далей на партнёра. Няма тут парушэння правілаў, лічыць арбітр супраць Амірбека Бакаева. І сыходзіць мяч па-за межы поля. Гэта аут на карысць БТ. Бачым мы, што Шконь з перабінтаванай галавой у нас гуляе. І вымушаны ён зараз адыходзіць. На патрэбную кропку уведзены быў мяч. Ілля Баранаў. Як зараз цягне яго поперак поля. Аддае перадачу на партнёра. Паскараецца, калі не памыляюся, 12-й нумар барысаўскай каманды. Гэта Мікіта Нескаромны, але выпускае мяч па-за межы поля. І ўсё на гэтым сканчваюцца падзеі першага тайма. Дзякуючы дублю Захара Гіцалева
БТ-2 вядзе ў ліку 0-2. Вось так вось много двоек у нас сёння. Энергетыку буду трэба выпраўляцца, трэба Аляксею Меркулову рэагаваць на падзеі ў перапынку. Ну а мы з вами адпачнем прыкладна 15 хвілін, столькі ж адпачнуць футбалісты і вернемся на стадыён РЦАР БДУ, каб далей сачыць за футболам.
Мы вяртаемся на стадыён Нарцар БДУ, дзе ўсё рыхтуецца да пачатку другога тайма матча паміж энергетыкам БДУ і БТ-2 пасля першай паловы гульні для тых, хто далучыўся да нашай трансляцыі толькі зараз. Лік 0-2 на карысць гасцей зафіксаваны. Захар Гіцелеў аформіў галявы дубль. У першым эпізодзе ён рэалізаваў выхад 1-1 пасля перадачы Арлоўскага, но ў другім сам разабраўся ў моманце пасля памылкі Ягора Кананчука і забіў другі мяч у вароты супернікаў. Рыхтуемся мы да пачатку гульні. Рыхтуюцца у нас і замены. Прычым яны рыхтуюцца ў складзе барысаўскай каманды. Максім Телеш і Платон Каласоўскі знаходзяцца на броўцы. Выходзяць яны на футбольнае поле. Будзем глядзець, каго гэтыя хлопцы памяняюць, каго мы зараз з вами не бачым. Прычым, што цікава, можам мы зазначыць тое, што Вадзім Кісялёў застаўся на футбольным поле, хаця хлопец учора праводзіў матч за асноўны склад БТ, ну а сёння як мінімум 45 хвілін ён ужо правёў і плюс яшчэ час у другім тайме. Рыхтуюцца замены таксама і ў энергетыка БДУ. Мацвей Барысевіч, Іван Сёмін у нас знаходзяцца на броўцы. Ну і будзем глядзець на замены ў складах каманд. У энергетыка наступныя замены. Арсеній Вайнер пойдзе адпачываць замест яго Сёмін. Даніла Чуль таксама з'яўляецца на полі. З'яўляецца Артур Старавойтаў. Ну а мы будзем адсочваць гэтыя самыя змены ў складах. Гучыць свісток на пачатак другога тайма. Але Станіслаў Ананіў патрабуе перагуляць пачатак. Пакуль будзем разбірацца з заменамі, а потым ужо агучым тыя склады, якія ў нас з'явіліся на поле пасля перапынку. Пакуль што бачым мы, што пайшоў энергетыка з поля Артём Гладзько, замест яго Артур Старавойтаў з'явіўся. Таксама замена ў складзе энергетыка Ягор Кананчук, Мацвей Барысевіч. Гучыць свісток арбітра, парушэнне правілаў. Фіксуе Станіслав Ананіў. Ну, а мы далей будзем сачыць за стандартам. Рабаданаў і Бубчанок у нас каля мяча. А цяпер замена ў складзе БТ. Арсеній Блоцкі саступіў месцам Максіму Телешу і саступіў месца Роман Пілецкі Платону Каласоўскаму. Марціновіч зараз выносіць мяч суперніка. Можем так сказаць. Таму хутенька прабяжымся мы па складзе БТ, разабраўшыся больш падрабязна з іх заменамі. Даніл Марціновіч, нумар 99, галкіпер. Палявыя Даніла Вергейчык, 4. Платон Каласоўскі, 18. Вадзім Кісялёў, 7. Ілля Баранаў, 8. Ягор Чуеўскі, 10. Мікіта Нескаромны, 12. Андрэй Шкондзін, 15. Максім Телеш, нумар 14. Владислав Орловский, 21. И Захар Гіцелеў, нумар 22. Ну, а мы далей назіраем за падзеямі другога тайма. Дарэчы, у нас распачаўся матч у Бабруйску. І там Білчына ўжо перамагае. Торпеда Белаз-2 з лікам 1-0. Пракоп ад барысаўчан і парушэнне правілаў на палове поля БТ-2.
У энергетика Дзяніс Селяцоў галкіпер, нумар 13, Ілля Казакоў у нас застаўся на поле, у яго 4-й нумар на цішотцы. Амирбек Бакаев, нумар 7, Магомед Эдин Рабаданов, нумар 10, Яўген Война, нумар 12, Никита Бабчанок, нумар 14. Назираем далей. Можем мы сказать, что з'явіўся Иван Сёмин, нумар 8. Не бачу я на поле Дмитрия Дуброва. Под 18 нумаром гуляе гэты футболист. Матвей Борисевич, нумар 26. И будем сачыць за далёкім ад нас флангом. Таксама Артур Старовойтаў, нумар 17. И калі каго забудемся, будем пазначаць. Данила Чуль, нумар 9, таксама у нас ёсць на футбольным поле. Алексей Меркула адрэагаваў вельмі актыўна на паразу сваёй каманды па выніках першага тайма. Ну і мы будзем сачыць за тым, ці здолеюць новыя футбалісты, якія з'явіліся ў складзе энергетыка БДУ, пераламіць ход сённяшняга матча. І мы з вами назіраем за тым, як Матвей Борисевич мяч кантралюе, аддае перадачу на Яўгена Войну. Война цягне наперад. Рабаданаў шукае вачыма партнёра Магомед Эдин. Пакуль што мяч прытрымлівае, сцягвае на сябе апанентаў, закідвае туды ў бок Данілы Чуля. Чуль і зарабляе вуглавы. 9-й нумар энергетика БДУ. Будем сачыць за стандартамі студэнтаў у другім тайме. У першым былі цікавыя зарыхтоўкі. Быў нават сухі ліст, але нават вуглавога зараз не прызначаюць арбітры. Удар ад варот усё ж таки ад Чуля. Пайшоў мяч па-за межы поля. І барысаўчане цяпер пераходзяць у сваю атаку. Кісялёў як прыбірае Войну, але там дапрацоўвае за яго партнёр. Валодаюць мячом барысаўчане. Зараз знаходзіцца з ім Мікіта Нескаромны. Аддаў ён перадачу на свайго партнёра. Пілецкі. Зноў жа Нескаромны. Ёсць магчымасць перадачу штрафную выканаць. Робіць гэта барысаўскі футболіст под 12 нумарам. Тут чапляецца за мяч Платон Каласоўскі. І цяпер у нас будзе аут, прызначаны на карысць БАТЭ. І будзем мы глядзець за гэтым стандартам. Мікіта Нескаромны каля мяча. Зноў жа гучыць свісток. І ляжыць на газоне у нас Вадзім Кісялёў. Дарэчы, пакуль мы назіралі з вами за футболом у першым тайме, сапраўды нават не ведаю, як назваць тое, што адбывалася ў Міёрах паралельна з нашым матчам. Там быў зафіксаваны найвялікшы, хутчэй за ўсё, разгром у гісторыі беларускага футбола. А па тых дадзеных, якія знайшоў перапынку, другі ў гісторыі разгром у гісторыі футбола сусветнага. Футбольны клуб Міёры ў чэмпіянаце Віцебскай вобласці быў мацнейшы за Расоны з лікам 50-0. Пасля першага тайма быў зафіксаваны лік 24-0, потым міёрцы дадалі яшчэ 26. Вось такія ў нас бываюць вынікі ў мінорных дывізіёнах. Ну а пакуль мы з вами назіраем за матчам энергетик БДУ БАТЭ-2. У нас толькі 0-2. Дзякуюць, што не 0-50. Парушэнне правілаў. І стандарт у цэнтры поля зарабляе энергетик. Хутка пачынаецца гульня. Старовойтаў.
Лукашенко адгуляўся з Барысевічам. Зноў жа Барысевіч. Перадача на Магамедэдзіна Рабаданова. Рабаданаў. І расстрэльваючы ў штрафную зарабляе. Расійскі футбаліст энергетыкі БДУ вуглавы. Будзем глядзець за гэтым стандартам. Ну і паглядзім за тым, як сам Магамедэдзін будзе яго выконваць. Мікіта Бубчанок у нас не пайшоў на стандарт. Што цікава, дарэчы, у першым тайме усе вуглавыя былі за 14-м нумарам. Падача ў штрафную. Мартинович ледзь не памыляецца, але не карыстаецца гэтым. Энергетык пытаюцца, ці быў у гэтым сезоне такі лік. Шановнае гаспадарства, я вам скажу, што гэты лік быў вось сёння. Толькі скончылі гуляць Міёры і Расоны. 50-0. Вось такое бывае. Нават пратаколаў пакуль гэтага матча у публічным полі не з'явілася. Але можам мы сказаць, што 6 галоў у гэтай сустрэчы забіў Філіп Рудзік. Глядзім далей. За падзеямі нашага матча стандарт з боку БТ-2. Хутка пачынаюць хлопцы Івана Мігаля. Шкондзін. Пайшла распасоўка, дайшоў мяч да Данілы Вергейчка. Вергейчык далей на Нескаромнага. Нескаромны наперад. Перахоп ад Артура Старавойтава. Старавойтаў некалькіх апанентаў адразу спрабаваў перагуляць, не атрымалася. Моцная перадача. І ляжыць на газоне футбаліст энергетыка БДУ. Магамедэдзін Рабаданаў спыняе. Нават не Магамедэдзін Рабаданаў спыняе гульню Амірбек Бакаеў. Ляжыць у нас на газоне хтосьці з футбалістаў-студэнтаў. Пасля непрыемнай сутычкі з супернікам. Гэта той же самы Войтаў. Бягае некалькі футбалістаў энергетыка да свайго трэнерскага штаба. БТ-2 аддае мяч суперніку. Ўсё па правілах фэйрплей. Ну і Ягор Лукашенко і Магамедэдзін Рабаданаў атрымалі парады ад свайго трэнерскага штаба. Разгортваецца зноў жа наступ праз Артура Старавойтава. Перахапляюць мяч барысаўчане. Нескаромны. Гуляе на Данілу Вергейчыка. Той добрую перадачу наперад знаходзіць Баранаў. Вергейчык. І энергетык БДУ зарабляе аут. Ягор Лукашенко зараз да мяча не дацягнуўся. Спробуюць барысаўчане выйсці з абароны. Барысевіч. Скидка на партнёра. Лукашенко наперад. Тут Старавойтаў. Старавойтаў праходзіць на дрыблінг апанента. Аддае перадачу на мяжу штрафной. Падача. Мартинович. Удар па варотах ад Магамедэдзіна Рабаданова. Гэтая спроба зноў жа сканчваецца нічым. Усё больш і больш небяспечна ў нас з вами энергетык БДУ падыходзіць да варот супернікаў. Была тут і памылка Мартиновича. Зараз, дарэчы, не самы лепшы адскок мяча ад галкіпера быў. І цяпер ужо БТ-2 спрабуе выйсці ў сваю атаку. Небяспечна гуляе хтосьці з барысаўскіх нападаючых. Быў гэта Роман Пілецкі. І патрапіў ногой у суперніка. 19 нумар БТ.
Перадача ад Селядцова у фланг. Закід наперад. Ёсць магчымасць разгарнуць атаку, але мяч усё ж таки ў гульні не захоўваецца. І мы будзем назіраць за тым, як БТ-2 будзе выходзіць у сваю атаку. Дарэчы, скажем мы з вами, што Слонім прайграў Макслайну 1-4. Петрусевич, Стаўпец, Жытнёў і Красноў адзначыліся галамі ў складзе Макслайна. Вадзім Фрэйтак забіў у складзе Слоніма. І пасля гэтага Макслайн уздымаецца на 5-ю пазіцыю. 5 пунктаў. 8 пунктаў у каманды Юрыя Пунтуса. Там моцна ведучы ў ліку уздымаецца і Белшына. 7 пунктаў становіцца у калектыва Мікася Марціновіча. Ну а БТ-2, калі скончыць сённяшнюю гульню перамогай і скончыць гэты тур на другім месцы, можа там дацягнуцца да барысаўчан пінская вална, калі у сваім матчы сённяшнім пераможа. У суперніках у пінчан Бумпрам, а 16:30 пачнецца гэтая гульня. Ну а энергетыку БДУ трэба да зоны ратавання адгуляць яшчэ 6 пунктаў мінуса, 3 пункты ў плюс, і толькі тады, калі зборная да 17 гадоў не будзе перамагаць і Шахцёр-2 таксама застанецца са сваім 1 пунктам, то толькі тады энергетык БДУ у нас выйдзе з зоны вылета. На 17 месцы у нас Шахцёр-2, у яго 1 пункт, у зборнай да 17-3, у Барановичаў 4, таксама па 4 у Слоніма і Торпеда Белаз-2. І вось атака БТ-2 у нас разгортваецца. Вадзім Кісялёў. Такі вось, ведаеце, ідэальны футболіст для Пепа Гвардіолы зараз быў Кісялёў. Такі вось нападаючы з функцыямі глубіннага плеймейкера. Такая вось любоў Пепа Гвардіолы да такіх вось і ложных пазіцый у нас з вами была прадэманстраваная ў выкананні Вадзіма Кісялёва. Энергетык пераходзіць у сваю контратаку. Рабаданов з мячом не сустрэўся. І мы з вами будзем назіраць за спробай энергетыка зноў жа выйсці ў атаку. Але пакуль што студэнты сваімі момантамі зусім не карыстаюцца. Усё ж такі пакуль 0-2 у нашым матчы. Вось зараз БТ-2 атрымлівае права на контратаку. Але там Казакоў першы будзе на мячы, прыкрые яго корпусам і выпусціць яго па-за межы поля. Дзяніс Селядцоў рыхтуецца гэты мяч увесці ў гульню. Што тычыцца у нас з вами календара, размаўлялі мы пра тыя матчы, якія адбудуцца ў гэтым туры яшчэ. Ну а што тычыцца наступных гульняў каманд, то 10 мая энергетык БДУ тут жа будзе прымаць Торпеда Белаз-2, ну а БТ-2 12 мая згуляе супраць гомельскага Лакаматыва. Сапраўды сур'ёзнае выпрабаванне для барысаўчан нас чакае. Што тычыцца таксама наступнага тура, то галоўнай вывескай яго будзе матч Вална Белшына. Сапраўды бабруйчане ўжо мінус адгулялі, ўжо ідуць у групе лідараў. У нас зваліўся на газон Вадзім Кісялёў, прычым без кантакта з супернікам. І патрэбная дапамога маладому нападаючаму. І будзем глядзець, ці здолее узняцца на ногі.
Вадим Кисялёв. Падыходзяць у нас барысаўскія футболісты попить воды, пакуль Кисялёв на газоне сядзіць. Таксама падыходзяць і футболисты энергетика БДУ. И мы будем глядеть. Далее ці адбудзецца замена у складзе БТ-2. 64-я хвіліна ідзе. Ну і, ў прынцыпе, за 2 дні Вадим Кисялёв такі вось поўны матч у нас атрымліваецца адбегаў. Летні поўны. Вось глядзіце яго апошнія гульні. 26 красавіка Віцебск БТ выходзіць на 7 хвілін. 27-га у гульні Шахтёр 2 БТ-2 праводзіць усе 90. На апошніх хвілінах учора выйшаў Кисялёв. Сёння правёў як мінімум 64 хвіліны. І выходзіць ён пакуль па-за межы поля, бо атрымліваў дапамогу ад дактароў. Ну а энергетик БДУ пачынае атаку со стандарта. Перахоп ад барысаўчан. Кисялёв вяртаецца. Селяцоў памыляецца, але здолеў галкіпер сам за сабой гэтую памылку выправіць. Зваліўся на газон, але мяч перавёў па-за межы поля, не дазволіўшы Кисялёву выйсці на пустыя вароты. І такія эпізоды у нас бываюць. І будзем глядзець за тым, як Шкондзін будзе падаваць мяч са стандарта. Перахапляе энергетик. Закид у цэнтр. Мирбек Бакаев за мяч чапляецца. Збірае вакол сябе некалькіх апанентаў. Зарабляе аут на карысць энергетика. БДУ. Селяцоў. Барысевич. Закид наперад. Там Бакаев спрабуе за мяч зачапіцца, перакінуць Мартиновича, але Кондзін надзейна дзейнічае, не дазваляючы мячу заляцець у вароты. Дапамагае галкіперу, там же Мартинович вяртаецца. Нескаромны. Далей перадача. Перахоп ад энергетика. Ёсць магчымасць разгарнуць атаку. Сёмін надае на Лукашенку. У таком мяч адбіраюць. І цяпер ужо Мартинович з гэтым мячом сустракаецца. Вынас наперад. Але тут Мацей Барысевич першы на мячы. Недакладная перадача. Барацьба. Ягор Лукашенко гэтую барацьбу прайграе. Адскок на карысць БТ. Война. Барысевич. И мы будем с вами сачыць за атакай энергетика. Ёсць магчымасць разгарнуць наступ, але БТ-2 уже вялікімі колькаснымі паказчыкамі футболістаў знаходзіцца на палове поля сваёй. И мы будем глядзець за аутом. БТ мяч перахапляе, ёсць магчымасць для контратакі. Перадача у бок Кисялёва. Кисялёв спрабуе за спінаў забегчы. Не атрымліваецца. Селяцоў. Вынас. Шкондзін. Збіваюць Магамеда-Дина Рабаданова. І мы будем глядзець за стандартам з боку энергетика. Сёмін. Старавойтаў. Добра, на караткія гуляе Артур. Лукашенко. Подача. І пералятае мяч вароты. Вымушаючы, дарэчы, Даніла Мартиновича забегчы ў сетку. Усталёвае Мирбек Бакаев. Мяч для галкіпера. Каб той хутчэй уводзіў яго ў гульню. Нескаромны. З Вергейчыкам адгуляюць, а той наперад. І парушэнне правілаў з боку Вадзіма Кісялёва. Жоўтая картка, прадэманстраваная нападаючаму. Жорстка даволі супраць Евгена Войны згуляў. Вадзім падыходзіць, выбачаецца.
І мы будем сачыць за стандартам. Мацей Барысевіч каля мяча. І рыхтуецца яшчэ адна замена ў складзе энергетыка БДУ. З'яўляецца на броўцы Сцяпан Гоманаў. Захід ад Барысевіча у штрафную. Там Даніла Марціновіч надзейна дзейнічае. Забірае мяч у рукі галкіпер БТ-2. І Сцяпан Гоманаў рыхтуецца у нас выйсці на поле. Футболіст 2005 года нараджэння. Наперад перадача ў бок Кісялёва, але перахапляе энергетык. Недакладна дзейнічаюць зараз футбалісты студэнтаў. Кондзін, нягледзячы на перабінтаваную галаву, гуляе на другім паверсе упэўнена. Ну а мы глядзім за ще адным момантам. Аут на карысць БТ. Ёсць шанец збегчы ў контратаку пры дакладнай падачы, пры дакладных дзеяннях каманды. Ідзе добрая перадача ў бок Пілецкага. Пілецкі з мячом сустракаецца, спрабуе палепшыць пазіцыю, знаходзіць нескаромнага. Мікіта прыбірае Сёміна. Яшчэ адзін апанент супраць яго. Сыходзіць мяч па-за межы поля. І гэта вуглавы на карысць БТ-2. Ягор Лукашенко пойдзе адпачываць. Замест яго Сцяпан Гоманаў. Ну а ў складзе БТ з'явіцца на поле Уладзіслаў Галаваченко. Паглядзім, каго будзе мяняць 9-й нумар. Хутчэй за ўсё будзе ён мяняць Романа Пілецкага. Хацеў сказаць, што хутчэй за ўсё, магчыма, памяняе Іван Мігаль Вадзіма Кісялёва, але будзе працягваць гуляць 7-й нумар Роман Пілецкі. Аўтар гэтага вуглавога па сутнасці зараз ідзе адпачываць. І замест яго з'явіцца Уладзіслаў Галаваченко. Рыхтуюцца барысаўчане да стандарта. На каратке распачалі. Баранаў. Зноў жа кароткая перадача. Нескаромны падача ў штрафную, але недакладна. Гэты эпізод быў скончаны. Зноў жа Ілля Баранаў. Перадача на Мікіту Нескаромнага. І як зараз дзейнічае Захар Гіцеляў. Які дрыблінг. Падача! Селяцоў ратуе сваю каманду. Шкондзін дабіванне вышэй за браму. Як зараз БТ-2 небяспечна дзейнічала для суперніка. Просто прыгажосць, шаноўнае спадарства. І мы з вами будем сачыць за атакай энергетыка. Бакаю не чапляецца. Война. Перадача на партнёра. Ёсць закід наперад, але гэты закід нічым не скончыўся. І гэта атака сканчваецца аўтам на карысць БТ-2. Кондзін гуляе праз Ягора Чуеўскага. Чуеўскі зноў на 15-го нумара. І парушэнне правілаў з боку энергетыка БДУ мы з вами фіксуем, як фіксуе і рэферы. Будзем мы сачыць за стандартным становішчам. Шкондзін аддае перадачу. Недакладна. Мірбек Бакаеў. Парушэнне правілаў з боку кагось з футбалістаў БТ. Там два гульцы адразу былі. Жоўтая картка
Жоўтая картка у нас для Ягора Чуеўскага. Збіваў ён Амирбека Бакаева. Там был ён каля эпизода, был Илья Баранов, капитан барысаўскай команды, але только один з двух футболистов атрымаў жоўтую картку. Зрыў перспектыўнай атакі, але гэта фол з разраду тактычных, шановнае гаспадарства. Будем назіраць за стандартам. Вельмі небяспечная кропка. Магчыма, нават для удара. Рабаданаў каля мяча. Ну і, ў прынцыпе, Магамед-Эдзін можа прыкласціся, што ён нам ужо дэманстраваў. Выставляе велізарны мур Данила Марцинович. Подача! Нават не подача, удар по воротах. І гэта каля створа пайшло, шановнае гаспадарства. Блізка было. Нават з нечаканасці такога добрага удару мы з вами сказали пра падачу. Сапраўды, гэта, магчыма, найлепшы эпізод у энергетыка БДУ, каб усё ж таки як мінімум один мяч адгуляць. І Данил Марцинович рыхтуецца выканаць стандарт. Ад сваіх ворот пачынае. Там перадача на Гіцелева вельмі такая добрая атрымлівалася, але усё ж таки у апошні момант абаронцы студэнтаў гэтую перадачу перарвалі. Рыхтуецца Сёмін выканаць падачу мяча з аўта. Зноў жа Гіцелев гуляе па-за межы поля. Гучыць свісток рэферы, парушэнне правілаў. І цяпер ужо стандарт для БТ-2. Гіцелев прорываецца па фланзе. Захар. Спрабаваў ён згуляць у штрафную. Цяпер ужо спроба удара ад БТ-2, але гэтая спроба недакладная. Чуем мы ад Данила Марциновича, што ледь-ледь засталося пацярпець. І будзем глядзець за стандартам яшчэ адным. Аут на карысць барысаўчан. Кондзін закидывае наперад. Адбыўся перахоп ад энергетыка. Парушэнне правілаў з боку барысаўчан. Хутка распачаў калектыў Алексея Меркулова гульню пасля стандарта. Гучыць свісток рэферы і адпраўляецца мяч на супрацьлеглы фланг. Трэба гэты стандарт перагуляць. Зноў жа пачынае энергетык праз кароткую перадачу. Барысевіч сустракаецца з мячом Матвей. Сёмін. Зноў жа Барысевіч. Война. Моцная перадача наперад ад Яўгена, але там Андрэй Шкондзін. І гучыць свісток. Парушэнне правілаў з боку футбалістаў БТ-2. Яшчэ адзін небяспечны стандарт. Яшчэ адзін штрафны. І зноў жа, магчыма, спрабуе прабіць Магамед-Эдзін Рабаданаў. Усё ж таки нават з такіх кропак можна і забіваць.
Абгрунтоўваюць тут маленькія заўзятары, магчымыя варыянты, кажуць, што яны б круцілі ў далёкі вугал, ну а спроба падачы у нас з вами ідзе ад Мікіты Бабчанка, сыходзіць мяч на вуглавы. І гэта яшчэ адзін стандарт для студэнтаў. Але гучыць свісток Станіслава Ананьева, супакойвае ён футбалістаў у штрафной і дае магчымасць энергетыку БДУ выканаць стандарт. Падача на далёкую стойку. Там першым на мячы быў гулец БАТЭ. Это быў Ілля Баранаў. І будзе БАТЭ-2 выконваць падачу з аўта. Закід наперад, энергетык мяч перахапляе, вяртаецца валоданне да БАТЭ-2. Зноў жа энергетык вяртае сабе мяч, прычым вяртае так даволі небяспечна, але тут Даніла Марціновіч. Перахапляе гэтую перадачу наперад. Дарэчы, што тычыцца матча Міёр і Расоны, пра які мы з вами узгадывалі, там адзін з футбалістаў Міёр, дакладней, калі казаць Кручанюк, забіў 13 галоў, шаноўнае спадарства. Проста дзень рэкордаў нейкіх. Ці быў на Беларусі, а магчыма нават у свеце футбаліст, які забіваў 13. Ведаеце, калісьці Рональдзіньо распавядаў байкі, што там у яго маладосці ён забіваў па 20-30 мячоў на школьных за гульню, але гэта ўсё ж такі дзяцінства, гэта ўсё ж такі розныя рэчы, а тут на сур'ёзным дарослым узроўні чалавек забівае 13, каманда забівае 50, ну гэта просто такая вось розніца паміж узроўнямі. Я не ведаю проста, як гэта каментаваць. Замена у нас рыхтуецца ў складзе БАТЭ-2. З'явіцца Максім Мардас на футбольным полі. 16-й нумар у гэтага гульца на цішотцы. І мы з вами будзем глядзець за яго з'яўленнем на футбольным полі. Две гульні правёў гэты футбаліст за БАТЭ-2, 0+1 па статыстыцы галоў перадач. Ну і пакуль што знаходзіцца ён на броўцы. Перадача наперад у бок Артура Старавойтова не праходзіць. Сёмін уступае ў барацьбу з Баранавым. Сёмін ўсё ж такі не здолеў перавесці мяч у штрафную. БАТЭ-2 гуляе проста на вынас і замена ў складзе барысаўчан. З'яўляецца 16-й нумар. Мяняе ён Вадзіма Кісельніка. І, дарэчы, сярод гульцоў 2006 года нараджэння на зімовым першынстве Мінска гэты менавіта футбаліст быў прызнаны лепшым нападаючым. У руку трапляе камусьці з барысаўскіх футбалістаў зараз мяч. Магамед-Эдзін Рабаданаў устаўляе яго на патрэбную пазіцыю. Закід ад Барысевіча не праходзіць. Сёмін тут у барацьбе з супернікам. Сёмін барацьбу выйграе. І, ведаеце, барысаўчанам трэба было мяч выпускаць на эпізод раней па-за межы поля, бо сыходзіў там мяч ад Сёміна. Рабаданаў. Перадача ў бок Войны. Война патрэбны
Воїну потрібно ноги уключити. Борисевич. Пайшов закид на Сьоміна. Сьомін. Передача у штрафную. І знову ж не користається енергетик своїм підходом до ворот. Ну, в принципі, пакуль що вельми надійно відпрацьовує як оборона БТ-2, так і Даніл Мартинович. Была у яго памылка, але супернікі за гэтую памылку пакараць галкіпера не здолелі. Вергейчык надзейна дзейнічае галавой. Рабаданаў на падборы. Борисевич. І зараз сапраўды фінальны штурм мы пабачым ад энергетыка БДУ. Як мінімум гол прэстыжу хоча каманда Алексея Меркулова забіць. Добрая комбінацыя. Магчымасць разгарнуць гэту атаку, але гучыць свісток рэферы, парушэнне супраць Іллі Казакова. І мы будзем назіраць за стандартам. Кажыць на газоне Ілля Казакова атрымлівае дапамогу. І мы з вами будзем рыхтавацца да штрафнога. Вельмі небяспечнага. Ёсць магчымасць у энергетыка гэтым эпізодам скарыстацца. Але бачым мы, што толькі некалькі футбалістаў у блакітных цішотках пайшлі да штрафной суперніка. Падача на бліжэйшую стойку. Перарываецца яна Іллёй Баранавым. Барацьба за мяч. Выйграе гэтую барацьбу БТ-2. Ёсць шанец разгарнуць контратаку, але Максим Мардас тут не паспявае да мяча. Пераходзяць студэнты зноў жа ў свой наступ. Старавойтаў. Падача ў штрафную ад Артура. Шкондзін там не пападае па мячы. І яшчэ адзін аут на карысць энергетыка БДУ. Яшчэ адзін стандарт. Падача. Зноў жа недакладная. І гэта удар ад варот. 5 хвілін асноўнага часу у нас застаецца. 0-2. Лік на карысць БТ-2. Нагадаем, што дублем у першым тайме яшчэ адзначыўся Захар Гіцаляў. Спачатку скончыў выхадам 1-1 забітым голам перадачу Арлоўскага. Потым скарыстаўся памылкай Ягора Кананчука. Ім усталяваў той самы лік, які зараз ёсць на табло. Война. Гучыць свісток рэферы. Парушэнне правілаў з боку барысаўскіх футбалістаў. І вось зараз Гіцаляў ледзь не знайшоў яшчэ адну памылку абаронцы. Цяпер ужо Матвея Борисевича. Супакойвае Станіслав Ананьеў Борисевича і Максима Мардаса. Пайшлі хлопцы высвятляць адносіны адзін з адным. Старавойтаў. Скідка. БТ-2 выйграе падбор. Лятуюць барысаўчане, здаецца, у сваю контратаку. Але энергетык мяч перахапляе. Іван Сёмін. Война. Ну і мы з вами можам паціху канстатаваць, што першая сустрэча ў гісторыі энергетыка БДУ і БТ-2 ў афіцыйных сустрэчах хутчэй за ўсё сканчваецца перамогай барысаўчан. Прычым, што цікава, у вышэйшым дывізіёне энергетык БДУ быў адным з самых некамфортных супернікаў для асноўнай каманды БТ. Але ж вось так дубль. Сапраўды, не вельмі многа праблем маючы, перамагае барысаўчан.
І мы будем глядзець. За яшчэ адной атакай Батэ. Мардас там паскараецца ў барацьбу з Сёміным. І ўсё ж таки не захоўвае мяч. Удар ад варот Дзяніса Селяцова, хаця вельмі блізка быў Максім Мардас для таго, каб захаваць гэты мяч у гульні, стварыць небяспеку. Барысевіч. Перадачу на Бакаева аддае. Бакаев далей на партнёра. Старавойтаў збіваюць яго з ног, ужо хутчэй за ўсё нават без мяча. Мікіта нескаромны, прывозіць сапраўды небяспечны стандарт да сваіх варот. 89-я хвіліна. Ну і ці пагуляе зараз энергетык БДУ ва ўчорашняя Торпеда Білас, якія за 3 апошнія хвіліны матча забілі двойчы. Будзем глядзець. Магамед-Эдзін Рабаданаў каля мяча. І што цікава, Дзяніс Селяцоў пакуль што не збіраецца ў штрафную. Хаця ёсць такая опцыя па ўключэнні галкіпера ў атакі. Напрыклад, Антон Чычкан так аддаў перадгалявую перадачу ў фінале Кубка Польшчы. Закід няўдалы ад Магамед-Эдзіна. Не карыстаецца гэтым момантам энергетык БДУ. І мы з вами будем глядзець за тым, што рыхтуецца замена у складзе БТ-2. З'явіцца на полі Глеб Протасеня. Но у нас падыходзіць да сканчэння асноўны час другога тайма. Літаральна 10 секунд. Будзе адбывацца зараз замена. Пойдзе адпачываць Захар Гіцелеў, аўтар дубля ў нашым сённяшнім матчы. Ну і замест яго Глеб Протасеня. 3 хвіліны. Мы з вами яшчэ будем сачыць за футболам. І зараз БТ-2 пачынае дададзены час на палове поля суперніка, але не карыстаецца сваёй магчымасцю. Цяпер ужо Дзяніс Селяцоў будзе ўводзіць мяч у гульню. Аддае на Магамед-Эдзіна Рабаданава, які зараз дзейнічае на пазіцыі латыраля. Добры закід, але там Бакаев за мяч не чапляецца. Чуеўскі надзейна дзейнічае. Нескаромны, перадача поперак, яна праходзіць. Ёсць магчымасць у барысаўчан выйсці ў контрвыпад. Атрымлівае мяч Глеб Протасеня. Добрая перадача. Мардас, удар па варотах, але забірае яго у рукі. Гэты мяч Дзяніс Селяцоў. Які момант быў зараз у барысаўчан, каб давесці лік да разгромнага. Гучыць свісток арбітра, парушэнне правілаў. І мы з вами будем назіраць за закідам у бок Даніла Мартиновича. Забірае мяч у рукі галкіпер БТ-2. І пачынае гэтую гульню. Выносам у бок Максіма Мардаса. Той праходзіць суперніка, але Дзяніс Селяцоў на мячы першы. Забірае яго ў рукі. Спрабуе энергетык зараз выйсці ў контратаку. Бакаев збівае, потым збіваюць самого Мірбека. Горача у нас тут на полі. Матвей Барысевіч прыходзіць да гэтай бойкі. Магамед-Эдзін Рабаданаў усіх разнімае. І тут ужо нават гульцы энергетыка адводзяць сваіх супернікаў. Ніхто нічога залішняга не зрабіў. Ляжыць на газоне Ілля Баранаў. І мы будем глядзець за
тым, як атрымлівае дапамогу Ілля Баранаў яшчэ некалькі хвілін. Будзе цягнуцца наш матч. Звяло нагу у 8-га нумара Батэ, у капітана каманды, і зараз выклікаюць медыкаў на футбольнае поле, каб дапамагчы, каб вярнуць футбаліста у строй. І ёсць у нас такая пауза на самым пры канцы гульні. Нагадаем, казалі мы ўжо пра наступны тур, які стане у першай лізе шостым. Батэ-2 будзе гуляць з Лакаматывам, Энергетык з Тарпеда Белаз-2. Ну а па выніках гэтай гульні БДУ мінус 18 месца, Батэ-2 12 пунктаў, другое месца ў турнірнай табліцы, але нават калі Батэ-2 выйграе першую лігу, не здолее каманда узняцца ў вышэйшы дывізіон, там будзе гуляць футбольны клуб Батэ. Для таго, каб гэтыя маладыя хлопцы ў вышэйшы дывізіён выйшлі, трэба, каб Батэ з вышэйшай лігі вылецеў. Але гэта нейкі фантастычны сцэнар. Збіваюць зараз Энергетыка свайго апанента. Ёсць права у Батэ на стандарт на самым прыканцы матча. І ёсць магчымасць нават зарабіць лік 3-0. Ну а мы з вами глядзім за гэтым стандартам. Гучыць свісток рэферы. І на гэтым наша з вами гульня сканчваецца. 0-2 перамога барысаўчан, дзякуючы дублю Захара Гіцелева. І на гэтым мы з вами будзем развітвацца. Працаваў на гэтай гульні для вас каментатар Іван Міцкевіч. Як заўсёды, жадаю вам добрага свята Вялікадня. Як заўсёды, жадаю вам здароўя, добрых выходных. І пачуемся мы з вами на беларускім футболе. Нагадаю, што сустрэнемся мы з вами ў эфіры першай, вышэйшай і жаночай ліг на тэлеканале Яснае ТБ і на сродках Федэрацыі футбола. Добрых святаў, добрых выходных, добрага здароўя і сустрэнемся на беларускім футболе.